Як вы прайгралі ў генетычнай латарэі? Насамрэч, нічога важнага, толькі што лысы. Валасы ўсюды, акрамя маёй галавы. Калі адбудзецца апакаліпсіс, я буду выкарыстоўваць валасы на сваёй спіне, каб здабываць крыль з мора, як вусаты кіт. Я называю гэта сваім запасным планам. Мая мама прыгожая і заўсёды была. Яна была папулярнай у сярэдняй і вышэйшай школе, душа кампаніі і каралева бала. З іншага боку, мой бацька падобны на містера Міягі з адценнем Кінг-Конга, лол. Я падобна да таты, а мая малодшая сястра пайшла ў маму. У сярэдняй школе мне было цяжка. Ну, твой тата нейкім чынам зачапіў тваю маці, таму вышэй нос. Прывабнасць – гэта спектр, на які можна патрапіць рознымі спосабамі, акрамя традыцыйных. Зараз мне ўжо за 40, таму гэта не ўплывае на мяне так, як раней. Я навучылася абапірацца на свае моцныя рысы і ставіць у прыярытэт іншыя, больш важныя рэчы. Напрыклад, мой розум і дабрыню, маё ўменне быць годным чалавекам. Было б добра выглядаць як маці, але я б не была той, хто і дзе я зараз. Да таго ж, як і майму бацьку, мне пашанцавала. І я выходжу замуж за мужчыну не толькі прыгожага, але і добрага, разумнага, вясёлага і такога, які любіць мяне за тое, хто я ёсць. Мае бацькі абодва прыгожыя, але я атрымаў рысы, якія ніяк не спалучаюцца, і таму атрымаўся трошку бракованым. У майго бацькі вялікая дупа. Здаецца, што ён робіць трэніроўкі толькі для ягадзец, але ўсё натуральна. А я дзяўчынка і не атрымала гэтых генаў. У мяне 4 сястры і брат, і толькі ён атрымаў дупу майго таты, лол, і яго вейкі. Мой брат па-мужчынску гожы, і мае сёстры зайздросцяць яму. Вейкі, безумоўна, паўлінья рэч. Тэорыя паўлінаў, паводле якой мужчыны валодаюць рысамі, якія мы, жанчыны, хацелі б мець самі, і таму выглядаюць як добры выбар для размнажэння. Дупа і вейкі майго мужа выклікаюць у мяне зайздрасць. На мне гэта спрацавала, Элмао. Выкліканы стрэсам дэрматыт, экзэма, плюс адсутнасць блакітных вачэй майго бацькі праз маму. І я ўсё яшчэ гуляю ў рулетку Альцгеймера. Гэй, я проста хацеў сказаць, што ёсць шмат даследаванняў, якія паказваюць, што лячэнне хваробы Альцгеймера на ранніх стадыях можа прынесці вялікую карысць. Таму не бойцеся гаварыць пра гэта са сваім лекарам. Чым даўжэй вы чакаеце, тым горш можа стаць, і некаторыя сімптомы могуць выявіцца значна раней, чым вы думаеце. І гэта добра, таму што мы можам нешта зрабіць, каб запаволіць працэс. О, так, я спадзяюся праверыцца, пакуль мне не споўнілася 30. Я чуў, што хвароба пачынаецца прыкладна за 10 гадоў да з'яўлення сімптомаў, якія могуць з'явіцца каля 50-60. А зараз я проста падтрымліваю свой мозг актыўным, а менавіта вывучаю мовы, бо гэта добры спосаб падтрымліваць пластычнасць мозгу. Мая дыета ўтрымлівае шмат мікрапластыку. Гэта павінна дапамагчы пластычнасці. Большасць чайных пакетикаў выпускае шмат мікрапластыку пры кантакце з гарачай вадой. Я ўпершыню пагаліўся падчас рэжыму самаізаляцыі і раптам усвядоміў, наколькі дзіўная форма маёй галавы. Спадзяюся, я ніколі не аблысею. Кожны член маёй сям'і ў апошніх 2 пакаленнях, які дажыў да 50 гадоў, памёр ад раку, плюс мой 14-гадовы брат. Дзякуй вялікі, генетыка. Я дужа чакаю свой 60-й дзень нараджэння. Вырошчванне барадавак на целе. Дзякуй, мама. Зубы. У маёй мамы былі абсалютна ідэальныя зубы, нават ніколі ў жыцці не было карыесу. Калі мы елі попкорн, яна жавала зерня, што не раскрылася, быццам у яе зубы са сталі. Да майго дня нараджэння у майго бацькі былі зубныя пратэзы. Мае зубы адстой. Я апынуўся дзесьці пасярэдзіне. У мяне ўсё яшчэ ёсць большасць маіх зубоў, але шмат каронак, некалькі каранёвых каналаў, шмат пломбаў і 1 імплант. Пакуль што. У мяне няма валасоў на целе. У мяне ёсць поўсць. Калі я галюся ў душы, моя дзяўчына называе мяне авечкай. Я цябе разумею.
У мяне рэдкая хвароба вачэй пад назвай пігментны рэтыніт, якой больш ніхто ў сям'і не хварэе. Я прымусіў бацькоў адвесці мяне да доктара, калі зразумеў, што не бачу ноччу так, як бачаць мае сябры. Мне тады было 13. Апынулася так, што палачкі ў маіх вачах павольна адміраюць, і я губляю зрок. Зараз я маю менш за 20% таго, што было. Мне 35. Пазней мы даведаліся, што ў стрыечнага брата майго бацькі таксама ёсць гэтая хвароба, але пра яе ніхто не ведаў, таму што ў яго не было сродкаў, каб звярнуцца да ўрача. Ён проста аслеп. Так што так, у пэўным сэнсе я прайграў у латарэі. Азіат, але не магу матэматыку. Ну, я чорны, але не магу гуляць у баскетбол і танчыць. Я белы, і мой крэдытны бал у дупе. Аднойчы мяне пераследавалі паліцыянты, толькі за тое, што я хадзіў. Адразу 4. Я выглядаю як ваш тыповы New Balance тата з прыгарада. Я карэнны індзеец, але не магу піць і паляваць. Я лацінаамерыканец, які не можа гаварыць на іспанскай і есці вострую ежу. У мяне ўтвараецца нашмат больш вушной серы, чым зазвычай у людзей, настолькі, што сама яна з вуха натуральным чынам не выходзіць, што прыводзіць да таго, што раз на пару тыдняў я прачынаюся амаль глухім. Адзіны спосаб выправіць гэта – заліць вушы мінеральным алеем з перакісам вадароду і легчы на бок, каб алей увабраўся ў серу і размякчыў яе. Перакіс жа патрапляе за серную пробку, і бурбалкі, ствараючы дастатковыя адтуліны, дазваляюць прамыць вуха. Звычайна з кожнага вуха выходзіць камяк серы памерам з гумку алоўка. Часам яе настолькі шмат, што патрабуецца некалькі дзён паўтараць працэдуру, каб усё ачысціць. Ты гэтым можаш зарабляць вялікія грошы на Ютубе. Я нават не ведаю, з чаго пачаць, акрамя як выкладаць відэа раз на месяц. Гэта тое, з чаго ты можаш пачаць. Сур'ёзна, паглядзі, колькі на Ютубе ёсць відэа з чысткай вушэй, пілінгам скуры і стрыжкай пазногцяў. На гэта ўсё ёсць попыт. Я надзвычай разумны і надзвычай тупы. У мяне вялікае тулава і кароткія канечнасці, размах рук на 15 сантыметраў меншы за мой рост, і мне даводзіцца апускаць сядзенне ў машыне да канца, інакш мая галава высоўваецца з люка. Тое самае ў мяне. Мой рост 180 сантыметраў, а мой унутраны шоў на штанах каля 76. Калі я сяджу, я вышэйшы за ўсіх, каго ведаю. Кароткія рукі і меншыя за сярэднія далоні. Карацей, усе прапорцыі гаўно. Я 150-сантыметровы мужчына. Мне не патрэбны тэст ДНК, каб даказаць, што я дзіця маіх бацькоў. У мамы былі доўгія, тонкія, вялікія пальцы, у таты кароткія, каржакаватыя. Здагадайцеся, у каго абодва варыянты. І я не нарадзіўся генетычна заможным. Тыпу, чаму я павінен працаваць? Жартую, я нарадзіўся з астмай. З усяго, у чым я мог праваліцца, чаму менавіта дыханне? Раней я думала, што выйграла ў генетычную латарэю. Зараз, у сярэднім узросце, я збіраю медычныя абрэвіятуры, быццам спрабую выйграць нейкае спаборніцтва. Множныя аўтаімунныя захворванні, прагрэсуючыя захворванні злучальнай тканіны і праблемы з пазваночнікам. Цяпер я рэдка пакідаю канапу. У мяне біпалярны сіндром, аўтызм, СДУГ, псарыяз, сіндром Эйлерса-Данлеса і алергія практычна на ўсё. Таксама можа быць нейрафібраматоз, лысіна ў 33 і астыгматызм. Я лічу, што зрабіў ласку свету тым, што вырашыў ніколі не мець дзяцей. Адрэдагавана. Оу, я забыўся, у мяне яшчэ ёсць камяні ў жоўцевым пузыры. Мутацыя гена BRCA амаль гарантуе, што ў мяне цягам жыцця будзе рак малочнай залозы. Мы робім экстракарпаральнае апладненне, каб не перадаць яго дзецям, і я адчуваю сябе абкрадзенай, бо буду пазбаўлена досведу нараджэння дзіцяці. Я хацела падтрымаць станоўчы тэст на цяжарнасць, але замест гэтага ў мяне будуць хірургічныя працэдуры і пастаянныя паходы да лекараў. У мяне быў негатыўны тэст на BRCA, але ўсё роўна з'явіўся рак. Я думаю, што ёсць і іншыя гены, якія за гэта адказваюць. І я не магу набраць вагу. Я назаўжды застануся пры 197 сантыметрах і 70 кілаграмах. Я не супраць замяніцца, бо набраў 500 грам, чытаючы гэты каментар. Оу, ну, я старею.
У мяне каржакаватыя шырокія плечы, ямачка на падбародку, быстра растучыя валасы на целе. Усё ад маёй шатландскай радаслоўнай. Гэта было б нармальна ці нават добра, калі б я была мужчынай. Але я не мужчына, і таму я не ў захапленні ад гэтага. Я дальтонік, але ўсё нашмат цікавей, чым вы думаеце. Паглядзім, я транс-жанчына. Гэта азначае, што ў мяне храмасомы XY замест XX. Ген дальтоніка перадаецца па X-храмасоме, таму ён часцей сустракаецца ў людзей з XY храмасомамі, у асноўным мужчын, бо ў канфігурацыі XX, калі ёсць толькі адна дэфектная X-храмасома, другая выпраўляе дальтанізм. Згодна з гэтай логікай, той, хто даў мне дальтанізм, гэта мая маці, бо яна дала мне маю X-храмасому. Аднак мой бацька дальтонік. Гэта азначае, што ў ідэальным свеце, дзе я б не была трансам, і мой бацька даў мне сваю X-храмасому замест сваёй Y, я ўсё роўна была б дальтонікам, бо не было б X-храмасомы, якая магла б выправіць генетычную памылку. Я ведаю, што гэта проста гіпотэза, але мне здаецца смешным, што я была б дальтонікам у любым выпадку. Больше шмайных пакетикаў. 3 дні записываю гэты шмайныя пакетики зноў. У мяне вельмі вялікае тулава і кароткія канечнасці. Размах рук каля 15 сантиметраў. Ну так, канешне, менавіта так.